Томас Якович перагарнуў старонку і ўзяўся за раздзел «Таленты твае, родная зямля моя». У ім рэдакцыя размясціла артыкул «Маладое мастацтва», падпісаны заслужаным дзеячам мастацтва В.В. Кажаном. Што такое малады мастак? У якім узросце малады мастак робіцца звычайным мастаком? Маем некалькі варыянтаў адказу на гэтае пытанне, і ўсе яны сягаюць каранямі Нацыянальны саюз мастакоў Украіны. Такім чынам, у гэтым нашым НСМУ ёсць фармальнае падраздзяленне – моладзевае аб'яднанне чальцоў саюза. Чальцом моладзевага аб'яднання можна быць да 40 гадоў уключна. Гэта значыць, юрыдычна маладым мастаком лічыцца дзядок 40 гадоў, часта ўжо капітальна прабуханы і псіхічна скалечаны спробамі падняць на гара трошкі творчых ганарараў. Але гэта ўсё на паперы. У рэальнасці ж, калі табе няма 65 гадоў, ты пацан, піскля і мусіш бегаць па каньяк для аксакалаў у краму незалежна ад надвор'я. Дарослым мастаком нефармальна лічыцца асоба, якая дасягнула 65-гадовага ўзросту. Такая асоба можа смела пачынаць будаваць кар'еру, бо ўсё, што было да таго, проста нізкі старт перад асноўнымі здзяйсненнямі. Вяршыняй жа мастацкай кар'еры з'яўляецца традыцыйны арт-перформанс. Калі вам стукае 80 з хуем, і ў майстэрню саюза вы ходзіце толькі, каб паліваць гіганцкі фікус, тады вы абавязаныя перастаць аплачваць рахункі за камунальныя паслугі і не рабіць гэтага год, а яшчэ лепш 5-7. Сярод саюзаўскіх 50-гадовых падлеткаў пачынаецца абурэнне. У актыўных творчых людзей майстэрняў няма, а гэты стары грыб там засеў і не таго. Да вас накіроўваюць дэлегацыю з найбольш бяздушных і зухаватых чальцоў саюза і афіцыйна прапануюць вызваліць памяшканне, бо чарга 37 чалавек на квадратны метр, а вы тут луской усё засыпалі і вапшэ, гадоў 20 ніхуя вартага ўжо не робіце. Ці не час, шаноўны, падабраць сабе добры калумбарый? А вы ім на гэта павінны адказаць: шчанюкі, вы хочаце маёй смерці? Цяпер у мяне мала зубоў і грошай, але калісьці даўно іх у мяне было дахуя, не тое, што ў вас. Калі саюз настойвае на маім пераездзе з майстэрні на цвінтар, то я выкінуся з акна, а перад тым накатаю заяву, што ў маёй смерці вінаватыя вы, гандоны. Тут вам трэба гучна бразнуць дзвярыма перад іхнімі насамі з сатанінскім ругатам. Ха-ха-ха-ха! Выгнаць прэч яны вас не змогуць, бо вы важная пажылая асоба і вапшэ, гэта не па-чалавечы, але між сабой страшэнна перасруцца на глебе вызначэння, што ёсць гуманным, а што не, і будзе этычны канфлікт, і будуць сваркі і звадкі, і будуць боль і горыч, але сутнасць не ў тым. Калі ўсе гэтыя падлеткі перамруць ад старасці і вытворчых траўмаў, вы ўсё яшчэ будзеце паліваць фікус у майстэрні. Гэта называецца аграрны акцыянізм.